Раздел 2. Всё лето перад хатай чарнушкаў ціха грэлася на сонцы маладзенькая з тонкім, як дубец камлём, рабіна. Ніхто ў куранях бадай не заўважыў, калі і хто пасадзіў яе. Не бачылі, як трэба яе і тады, калі яна красавіцкай раніцай апранулася ў лёгкае празрыста-зялёнае плацце з кволых рэзных лісточкаў. Дні за днямі, цікаўна, але нясмела глядзела яна на вуліцу, на ўсіх, хто праходзіў міма, сціплая, непрыкметная, за нязграбным плотам блізка ад вялікіх дрэў. Ніхто не даваў ёй ніякай увагі, мылі яе, песцілі толькі цёплыя дажджы, ды любілі шумець маладым лісцем вятры. Людзі ж яе як бы не заўважалі. Спачатку таму, што проста не прыкмецілі, а потым таму, што непрыкметна прывыклі. І неспадзявана адбылося незвычайнае, ціхае, нявіднае, у жнівеньскім росквіце рабіна заружавела, зазырчэла яркім кіткім хараством, гарачым полымем агністых гронак. І ні адны вочы, не абыякавыя, не ачарствелыя ў жыццёвых пакутах да хараства, глядзелі здзіўлена, зачаравана. Глядзі ты! Як тая рабіна цвіла ў гэтае лета Ганна. Яшчэ, здаецца, учора была гарэза, падлетак, а вось ужо, глядзіце, в самай добрай пары дзяўчына, ў самай красе сваёй, калі толькі вырасла. Глядзелі на Ганну, разважалі і, за малым выключэннем прыдзір жанок, згаджаліся, выспела. Нявеста, нічога не скажаш. Часам пры гэтых гаворках, асабліва жанкі, успаміналі Ганніну маці-нябожчыцу, казалі, што дачка ва ўсім выйшла ў матку. З аблічча, ды як вылітая, і невялікая ростам, і не гладкая, худая, можна сказаць, і плечы, як у маткі, вузкія, і рукі тонкія, і косы чорныя густыя аж блішчаць, бы намочаныя, і смуглявасць на твары такая ж, і шчокі таксама ж выпінаюцца. Іншы раз языкі жанок, прыдзірці зайздросніц, меркавалі, што грудзі ў Ганны малаватыя, як кулачкі. Чым толькі дзіця карміць будзе, калі давядзецца. Але пры ўсім тым нават прыдзіры і зайздросніцы не пярэчылі. Ганну ніяк нельга было палічыць за кволую. Збоку, з аднаго позірку відаць было: крамяная ці моха дзяўчына, дужая, сілаю ўся налілася. О, некая прухкая ў хадзе, спрытная якая ў рухах, так і відаць маладосць, сіла ў кожнай жылачцы. Той, каму быў час і ахвота прыглядацца, хто лепш бачыў Ганну, заўважаў, што перамянілася яна не толькі з аблічча. Багата што інакшае было і ў тым, як яна хадзіла між людзей стрымана і паважней, як трымалася з хлопцамі стражэй і з нейкай кплівасцю. Нават смяялася цяпер яна інакш, як дасюль. Смех быў ужо не бесклапотны, не пусты па-дзіцячы. У ім таксама звычайна чулася кплівасць, і штосьці як бы таілася ў гэтым смеху. І глядзела яна інакш, нядаўна адно дзікавата цікаўнымі вачыма. Як і раней не было, здавалася, такой хвіліны, каб вочы яе, вільготна-цёмныя, падобныя на спелыя вішні, былі абыякавыя, нудлівыя. Увесь час блішчэла, ззяла ў іх няўціхнае хваляванне. Але сачылі яны з-пад шаўкавіста-чорных смелых броваў цяпер з падсцярожлівай, пільнай уважнасцю, і, здавалася, толькі і чакалі выпадку кпліва падсмяяцца. Іншы раз маглі яны, як і раней, бліснуць весялосцю, але часта, вельмі часта гарэлі ў іх недавер'е і насмешка. У іх таксама ж нешта таілася у цудоўных вішнёва-чорных вачах. Амаль усе куранёўскія цёткі і дзядзькі згодна лічылі, што, набыўшы паважнасці, Ганна разам з тым стала і больш неспакойнай, і аж залішне задзірыстай. Ні аднаму ў куранях не даспадобы была і яе ганарыстая ўпэўненасць.
Ледь не кожным учынкам Ганна, здавалася, паказвала, што ў яе на ўсё свае сталыя меркаванні, свой цвёрды погляд. Хлопцы і гарнуліся да яе і нібы пабойваліся. Акрамя таго, што стрымлівалі Ганніна задзірыстасць і ганарлівасць, ім помнілася, што не лішне асцерагацца яе язычка. Ведалі яны і тое, што Ганну, не дай Бог, увесці ў гнеў. Тады яна ў момант страціць роўнасць сваю, забудзецца на ўсё, загарыцца адным. Гарачая, нястрымная, небяспечная яна, ганарліўка Ганна. Васіль не прыглядаўся асабліва, не перабіраў, не вымяркоўваў. Ён быў для гэтага вельмі ж здзіўлены, зачараваны. Жылі побач, бегалі з другімі на выган, пасвілі жывёлу. Колькі гадоў бачыў між іншых і не ведаў, не здагадваўся, хто такая Ганна. І нечакана пасля вечара на лузе адкрылася ўсё. І убачыўшы, адчуўшы такое, збянтэжаны, ўражаны, стаў як сам не свой. Свет як бы перайначыўся адразу. Ён быў цяпер поўны цудаў і радасці, незвычайны свет. І ўсе цуды і радасць у ім тварыла Ганна. Адны яе рукі, пераплёўшыся пальцамі з Васілёвымі, маглі рабіць яго многія ночы шчаслівым. Калі яна паслухмяна тулілася, яго поўніла дзіўнае, незразумелае і невыказна харошае тамленне ў грудях. Туман таямнічы над балотам, ціхі шэпт груш. Нават яны змяніліся, сталі інакшыя, дзівосныя, дзякуючы ёй. Калі яна была побач, радасць, шырокая, бязмежная, жыла ў ім ва ўсім, што акружала іх. У гэтай радасці ночы не плылі, а ляцелі, і світальныя зоры прыходзілі заўсёды вельмі рана. Цэлымі днямі, што б ні рабіў, Васіль зачаравана ўспамінаў Ганну, думаў пра Ганну, шукаў вачыма Ганну, чакаў ночы спаткання з Ганнай. Час быў не для кахання, гарачы жнівеньскі час. Людзі ўставалі раней за сонца, вярталіся ў сяло ў поцемку. Павячэраўшы, куранёўцы адразу валіліся спаць. Кароткія яшчэ ў жніўні ночы, вечар ледь не сустракаецца са світаннем, а трэба даць уціхнуць зморы ў руках, у нагах, у чыгунелай спіне, адпачыць целу ад едкага поту. Васіль жа ледь толькі пачне гусцець поцемак, бачыў адно жардзяны плот каля чарнушкавага агарода, дзе стаялі першы раз, калі яшчэ не асмельваўся ўзяць Ганну за стан, і дзе з таго вечара стаялі ўсе ночы. Як заўсёды спяшаўся і ў гэты вечар, сербануў некалькі лыжак гурочнага расолу, схапіў гурок, каб даесці ў дарозе, ускочыў з-за стала. Маці, амаль нявідная ў душным хатнім змроку, з другого боку стала параіла: «Вазьмі яшчэ, ці от рэдзькі ўкусі, наеўся ўжо». Васіль варухнуўся, небы адганяючы стому, пачуў, як ные натруджаная за дзень спіна, млосна падгінаюцца ногі. «Не баўся вельмі?» — неўтрывала попрасіла ўслед маці. Зачыняючы дзверы, чуў, як уздыхнула. Спачатку, калі ўсё толькі пачалося і не ведала яшчэ, што з сынам, пыталася, куды ідзе, раіла лепш дома астацца, адпачыць. Потым па шчаслівым Васілёвым твары, па гаворках жанчын зразумела ўсё, адно ўздыхала ўслед. Васіль саскочыў з ганкай, на момант стаў, думаючы, дзе ісці, вуліцай ці гумнамі. У іншыя дні хадзіў паўз гумны, каб не сустракаць нікога, не бавіцца марна. Сёння прыпазніўся, пакуль завёў каня на ўзболатак. Можна ісці вуліцаю. І на вуліцы цяпер нікога. Всё ж падаўся на прыгуменне звыклаю сцежкай. Мінуўшы чорнае гуменца, што пахла старою гніллю і сухім свежым жытам, па загуменнай дарозе ўжо не ішоў, а бег, вясёлы і нецярплівы, да знаёмых, цяпер такіх мілых груш ускрай сяла. Яшчэ зводдалек заўважыў, што Ганна ўжо чакае.
Притулілася да кала, ціха стаіць каля плота. У цемры постаць яе ледзь значыцца, а твару і зусім не відаць, але Васіль ведае, гэта яна. Хто ж яшчэ можа быць тут, на іх запаветным месцы? Яна адхінулася ад плота, прамовіла: «Вельмі ж ты хапаўся?» «Вельмі», — не адразу зразумеў ён. «Ну і відно, пеўні скора заспяваюць. Гузанаў з болатак вадзіў». Васіль разумее, што апраўданне гэтае ніяк не апраўдвае яго. Бачыць, што вінаваты. «Другі раз няхай прося, гарбатая цябе столькі чакае. А я не буду». Васіль не апраўдваецца і не просіць, каб не злавала. Ён не ўмее прасіць. Так яны і стаяць спачатку, блізкія і далёкія, стаяць, маўчаць. Адзін вінаваты, а другая пакрыўджаная. Васіль няёмка корпае пальцам жэрдку, адкалупвае кару. Ганна хоць бы зварухнулася. Недзе на другім канцы завялі сумную песню. Мусіць, сабралася купка моладзі. Песня хутка сціхла. Знянацку віскнула дзяўчына, якую шчыкнуў ці паказытаў гарэза хлопец. «Алена Зайчыкова, мабуть», — першая гоніць цягучую маўклівасць Ганна. «Мабуть, Алена. От, любіць вішчаць. Шлакоткі, страх як баіцца». Яна раптам упікае: «А вы ўжо і рады». «Я што? Трэба на мне, як леташні снег». «Мабуть, трэба. Да я калі я ніколі і блізка не сядзеў». «Не брэшаш? От шчэ. Хрысціцца хіба». Васіль адчувае, што Ганна ад гэтых слоў яго мякчэе. Ён, праўда, яшчэ з асцярогай бярэ ў сваю яе цёплую руку, Ганна не адбірае. І Васілю становіцца радасна. Да яго зноў вяртаецца шчасце, вялікае, неабсяжнае. Здаецца, шчасцем гэтым напоўнены не толькі Васілёвы грудзі, а і ўся ноч, вся цёмная, духмяная цішыня, што дрэмля над куранямі. Всё здаецца добрым, радасным, нават старыя патрэсканыя дзе-нідзе аблезлыя без кары жэрдкі, за плотам гарбузнік, упарты хвост якога узлез поблізу на кол. Далей на агародзе, сярод гарбузніку, градак з агурочнікам, пахучым кропам і кіяхамі, няпэўныя ў змроку абрысы груш, як вартавыя ў балахонах. Грушы то маўчаць, то шалясцяць, шэпчуць між сабою, як даверлівыя сяброўкі, шэпчуць, вядома, аб шчасці згоды, аб цеплыні рук дзявочых, аб гарачых юнацкіх поцісках. «Рукі якія ў цябе?» — здзіўляецца Васіль. «Якія? Малыя, а дужыя, шурпатыя», — ціха гаворыць Ганна. «Як граблі». Не далікатныя, а?» «Далікатныя. То ж у дзяцей. У гарадскіх дзевак, кажуць, мяккія, гладзенькія, як падушачкі. Ведама, чыстая работа, не з віламі». Яны зноў маўчаць. Але маўчанне гэтае радаснае, чыстае. Ад яго весялосць у грудях шырыцца. Прыціскаючы да сябе Ганніны рукі, Васіль нарэшце гаворыць: «Ты, мабуть, б'ешся балюча. Баішся?» — лагодна смеецца Ганна і дадае: «Я злая, як што не па мне. Хведька аж дзіва, як баіцца». «А я дак не баюся. Глядзі ты, які смелы стаў, герой, і цябе, і языка твайго всё адно. Уга, смелы». Жартам сваім Васіль хавае дзіўнае жаданне, якое даўно не дае спакою. Чамусьці вельмі хочацца пацалаваць яе. І разважыўшы быццам нічога асаблівага, невялікі страх, а не можа Васіль асмеліцца. Не было яшчэ ніколі такога. Маці і тое помніць не цалаваў. Калі толькі падумае, што зараз пацалуе Ганну, неякавата робіцца, адразу сорамна і трывожна, але не адчэпа, спакуса ліха на яе не адыходзіць, нават з часам мацнее. У другіх хлопцаў гэта вельмі проста. Хоня гарэза, то і на танцах пры людзях бывае, пацалуй яму хоць бы што. А Васілю цяжка. У яго ўсё выходзіць няпрост. «Ой, не цісні так пальцаў», — просіць Ганна. «Ну я ж не вельмі
Не вельмі, аж трываць не можна. Васіль адпускае яе рукі. Доўга пасля гэтага стаіць ён моўчкі, тоячы ў душы крыўду. Падумаеш, якая далікатная. Трошачкі ад душы пальцы пацісну, яна ўжо трываць не можа. Не хоча. Ну і не трэба. Ён зусім можа за рукі не браць і не возьме. І так не ў меру для сябе, пагаварыўшы перад гэтым, адасоблены ў думках, ён маўчыць доўга. Маўчанне, як і раней, яго, аднак, не бянтэжыць. Васіль яго нібы і не заўважае. Ён і то ж дзіва гаваркі з Ганнай зрабіўся. Другія, бывае, з яго слова не выцягнуць. Васіль неахвочы да пустой гаворкі. Шумяць, шапочуць грушы. Недзе зайшоўся брэхам сабака. Яму падсабіў другі. Сабакі хутка ўціхаюць, і ўжо зноў толькі грушы шумяць. Васіль маўчыць, не зважаючы на тое, што Ганна пачынае неспакойна варушыцца, паглядвае на яго з нецярплівасцю. «Гляджу я на цябе і думаю», — кажа Ганна і знарок змаўкае. «Што?» «Кавалер з цябе вясёлы. Всё адно як вада ў роце». Васіль ужо гатоў быў зноў пакрыўдзіцца. Але Ганна добра, шчыра просіць: «Скажы што-небудзь». І ў Васіля ад гэтай яе добрай шчырасці, гатовай узняцца крыўда, ураз ападае. Ён падвесялелы, думае, шукае, што ёй сказаць. У карча вараны жарабец нагу на цвік насадзіў. Кульгае. Корч ездзіў у мястэчку па доктара. Я яго бачыла. Ён вёз яго ўжо пад вечар. Пад вечар. Ну, то бачыла. Стары сам як рак сядзеў з пугай. І што? Будзе ён бегаць, жарабец той? Кажуць, будзе. Але, мабуть, папарваў на сабе валасы стары корч, пакуль супакоілі. Са злой радасцю дадаў Васіль. Ганна неспадзеўкі прамовіла: «Ты бо зайздросціш?» «Я? Не. Е чаго?» Ён зноў змоўк, і, можа, надоўга б, але раптам успомніў важную навіну, якую пачуў днём на полі. Кажуць, землю нанова перарэзваць будуць. А ж, і я чула. Жанкі на выгане гаварылі. Добра б, а то некаторыя расселіся, як паны, ўсё лепшае пахапалі. Мабыць, правду кажуць. Парадкі цяпер такія, што могуць перадзяліць па справядлівасці. Корч, які кавалак адхапіў, каля цагельні, а другім дык пясок ці балото. Зямлі мала, душацца людзі. Васіль думаў зрушана, недаверліва. Не дадуць яны перамераць, гады такія. Хто? Багацеі? Але не вытрываў, сказаў горача, як мару: «Што б мне ў тым ражку, што за цагельняй, я паказаў». Ахвотнікаў багато на тое. Ухопіш за імі. Неспадзеўкі блізка прарэзліва кукарэкае певень. І Ганна азіраецца, заўважае, што неба на ўзболатку ўжо вельмі пасвятлела, нават крыху пачало брацца чырванню. Яна адхіляецца ад Васіля, заклапочана перавязвае хустку. Развідняе ўжо. Ісці трэба. Шчэ трохі. Не, мачха хутка ўстане. Абдымаючы на развітанні, Васіль з рашучасцю блізкай да адчаю думае, ці цяпер, ці ніколі. Ён заплюшчвае вочы і прыкладвае губы да Ганнінага твару, пацалунак трапляе ў скронь. Учыніўшы гэта злачынства, ён апускае галаву і чакае прысуду. Ганна таксама стаіць, апусціўшы галаву. «Васіль», — ціха кажа яна, як бы перасільваючы сябе, «ты мяне любіш?» «А як жа? І я». Яна звешвае галаву яшчэ ніжэй, потым неспадзеўкі вскідвае яе. І Васіль бачыць, што вочы яе цёмныя, глыбозныя, у блеклым ранішнім святле радасна блішчаць. Яна раптам абхапіла Васіля
моцнымі рукамі, прытулілася ўся. І з нейкай урачыстасцю, сур'ёзнасцю, з выразам чалавека, які ведае ўсю глыбіню бездані, у якую кідаецца, прыпала сваімі вуснамі да яго. Нібы праз туман даходзіла да Васіля, як жылі гэтымі днямі курані. Было найбольш звычнае. Як і летась, і пазалетась, і ўсе гады, якія помніліся Васілю, зарастала раскай цёплая, з душным балотным смуродам, нерухомая вада ў лужынах, у сажалках, у затоках. Усюды было безліч жаб. Калі даводзілася ісці паўз балота ці сажалка, яны разляталіся па мокрай траве, пляскалі ў ваду амаль бесперапынна. Кваканне іх поўніла дзённую млоснасць. Вечарам і ўночы дралі яны горла, як асатанелыя, на ўсе лады. Не было адбою ад камароў. Пад вечар Куранёўская вуліца, двары, сады, агароды аж гулі ад камарэчы, якая кіпела хмарамі, бязлітасна кідалася на ўсё жывое. Пасядзець, пагаманіць на вуліцы куранёўцу можна было, толькі расклаўшы дымны з мокрай лазы ці алешніку агонь. У такі час курані выглядалі, як нейкі дзікі табар, як бы вярталіся на тысячы гадоў назад. Там і тут чадзілі агні, і людзі туліліся да іх, кашлялі, варушыліся, адмахваліся. У цьмяным невясёлым святле яны вельмі нагадвалі дзікуноў. Агні спакваля тухлі. Намахаўшыся ад назолы камарэчы, наеўшыся да дурноты дыму, людзі не вытрымлівалі, хаваліся па хатах. Толькі Васіль і Ганна не ўцякалі, туліліся адно да аднаго каля плота, як бы і не заўважалі напасці. Узболатак і балота не якія-небудзь далёкія, а зараснікі алешніку і лазы, можа, за 100 крокаў ад Ганнінага агарода кішэлі гадаўём. Малыя, як бы іх цягнуў хто, як на забаву, стараючыся не паказваць адзін аднаму, што сэрца трымціць ад страху, лазілі ў зараснікі, цікавалі, як варушацца ў гушчыні кустоў слізкія клубкі. Забавы нячаста канчаліся адным цікаваннем. Куды больш было радасці, хвалячыся адвагаю, прыціснуць гадзюку дручком, зашчаміць яе, што грозна сычыць, у распірку і вынесці на выган. На выгане агулам учынялі расправу. Тут было завяршэнне відовішча. Глядзелі, як доўга круціцца без галавы гадзючы хвост. Аднойчы маці дачулася, што Володька таксама ходзіць у гадзючнік. Увесь вечар жахалася, палохала малога, расказваючы розныя страхі пра гадзюк. Васіль, збіраючыся на спатканне, памог ёй, прыгразіўся, калі смаркач хоць раз сунецца туды яшчэ, пабіць няшчадна. Гадзюкі былі не толькі ў зарасніку. Яны запаўзалі на агароды, нярэдка грэліся на выгратай сонцам, перамешанай з цёплым пясочкам кастрыцы прызбаў. Жартаўнік Зайчык казаў, што скора не будзе як сесці на прызбу ад гэтай поскудзі. Вужы жылі летне на кожным селішчы, пад палогамі, ў хлявах, у прыгрэбніках. Ляснік Міця, гультай-свавольнік, якому з выгоды лезла ў галаву розная дурнота, дык нават выносіў вужоў на вуліцу пазабаўляцца. Забаўкай было і хлопцам узяць вужа на вячэрнія пасядзелкі, падпусціць у дзявочы гурток, што адразу ўшчынаў віск, лямант. Віску было на ўсё сяло. Але больш за ахвоты, абы пакрычаць вужоў у каранях, не баяліся. Матка казала Васілю, што ў суседа Дамеціка вуж, які ўжыўся ў хляве, ссе карову. Але Дамецікавы не гналі яго. Васіль не здзіўляўся гэтаму. Як і ўсе ў куранях, лічыў ён вужа добрай істотай, крыўдзіць якую грэх. У гэтым годзе багата бяды было ад ваўкоў. Летняй парой асцярожныя, можна сказаць, памяркоўныя ў іншыя гады, клыкастыя драпежнікі ў гэтае лета, здавалася, вачэй не зводзілі з сяла, з выганаў, не толькі ўночы, але і сярод дня выляталі з зараснікаў.
Асабліва моцна воўчае племя церабіла авечыя чароды. У куранях, можа, не было такога двара, каб не клялі драпежнікаў. Пастухі статак у лес не ганялі, рэдка пасвілі і каля лесу, найбольш трымаліся выгану, бліжэй да хат да людзей. Некалькі дзён курані хваляваліся, пераказваючы адзін аднаму на розныя лады, як нахаба воўк напаў на пракопавага каня. Меркавалі, абураліся, спачувалі, спутанаму каню давялося папаржаць, папакруціцца, адбіваючыся ад звера. Не раз каціўся воўк ад конскіх капытоў, але ўсё ж вырваў кавалак мяса са сцягна, і невядома, чым кончылася б, каб не падбеглі людзі. Але над усім былі клопаты. Спелі ягады. За суніцамі чарніцы, ад якіх аж чорна было між рослага папаратніку. Нядоўга было чакаць і малін, што густа спелі ў гадючых зарасніках. Малеча і старыя, каго не бралі рабіць на сенажацці ў поле, з дня ў дзень снавалі па лесе з лазовымі каробкамі і кошыкамі. Кожны зручны момант хапаліся з лугу, з поля ў лес і жанкі і мужчыны, працаўнікі. У лесе цяпер была важная праца. Ягады былі неякія там прысмакі, як у другіх. У каранях ягадамі карміліся. Ягады збіралі, сушылі на продаж, на грошы, на чорны зімовы ці веснавы дзень. Лес быў памочнік полю, скупой, ненадзейнай зямлі. Памагала полю балота, ціхія, цёплыя, зарослыя асакою затокі, зацягнутыя тванню канавы за склізлым ламаччам, смярдзючыя лужыны з цінай і раскай. У куранях, мабыць, не было такой хаты, якая не мела б рыбалоўнай прылады. Прылады гэтыя былі асобыя. Ва ўсім сяленні ў кого ніколі не вадзілася нерата. Васіль толькі чуў, што на Прыпяці ловяць рыбу нейкімі жалезнымі кручкамі. У куранях ракі, прастору і глыбіні воднай не было, і снасць тут у людзей трымалася свая, балотная. Лазовыя баўтухі, лазовыя таптуны, венцеры, сплеценыя з канапляных нітак кломлі. З кломляй трэба было ісці ўдваіх, утраіх, а з таптухай і аднаму ўправіцца не цяжка. Скінуў на плячо, занёс лёгкую, амаль нячутную з белых высахлых дубцоў, сунь у ваду і тупачы, гані рыбу да яе. У Васіля была і таптуха, і кломля, ўсё дзедавага вырабу, снасць, чужым вачам проста такі зайздросная. За лета дятлы, можа, разоў 20 выпраўляліся з двара з усёй гэтай зброяй. І ішлі ў поўным складзе не толькі матка, Васіль і дзед Дзяніс, але і Володька. Памочнік з малога такі, што каб сядзеў ён дома, лепш было б, але паспрабую трымаць дома гэтага недачэпу заразу. Цягнеш яго пад рыгвет, цераз чорныя брады, цераз канавы. Дзед у чорна-рудых штанах, якім было, можа, з паўсотні гадоў, сам выбіраў Васілю з маткаю рыбную мясцінку, але за гэтым адразу ж адасобліваўся. Трымаючы Володю за руку, з таптухай ён знікаў у зарасніках і вяртаўся толькі тады, калі трэба было ісці дадому. Усяляк і яму лавілася, і ўсё ж не раз было так, што са сваёй таптухай ён прыносіў торбу, паўнейшую і важчэйшую, чым тая, што вісела на Васілёвых плячах. Володька стомлены, чорны ад твані, аж зяў ад шчасця. Дзед рэдка радаваўся ўдачы. Васіль прывык ужо да дзедава крактання. Нібы гэта рыба здрабнела, перавялася сапраўдная рыба. З дзедавых слоў выходзіла, што цяпер ні звера вартага не засталося ў лесе, ні рыбы ў балоце. Хто яго ведае, як там было раней? А толькі цяпер і праўда. У кломлю больш трапляла зялёнай мяккай ціны, камякоў раскі, чорнага ламачча, як той рыбы. Серабрыстым трапяткі бляск рыбы цешыў, як невядома што. Калі Васіль выкопваў з ціны і раскі рыбіну з далонь, сэрца заходзілася ад радасці. А ўсё-такі і гэта была нейкая падтрымка ядзе. Калі добра пахадзіць з лета да восені, то ўсё ж нешта збярэцца перабіць нішчымніцу. Ягады, рыба ды грыбы, ўсё адно да аднаго, ўсё неяк паможа пратрымацца і з дробнай картопляю,
і нікчэмным збожжам. Ну, а да іх яшчэ мёд, 7 дзедавых вулляў, якія, што не кажы, а прыводзяць жа нейкую капейчыну ў хату. Адным словам, старацца трэба. Лета год корміць, нельга марнавацца, маргаць. Усюды, дзе можна, трэба браць, запасіць на зіму, на год, у полі, у лесе, у балоце. Што б не рабіў Васіль, Ганна быццам была поруч. Думаў аб ёй, шукаў яе вачыма, чакаў. І мала было за лета такіх дзён, каб не толькі ўвечары, але і сярод дзённай мітусні не сышліся, не пабачыліся, не перакінуліся хоць некалькімі словамі. Сустракаліся часам выпадкам, але найбольш так толькі паказвалі другім, каб не плялі чаго лішняга языкастыя цёткі. Выпраўляліся нібы кожнай будзённай сваёй сцежкай, нібы і думаць не думалі аб нейкім спатканні, мілаванні, а самі яшчэ з вечара ведалі, дзе і як пабачыцца. І сустракаліся, дзе толькі можна было, на загуменні, ў полі, ў балоце, пад ляснымі шатамі. Для другіх лета было як лета, як ва ўсе іншыя гады. Для сонца, для неба яно было такім, як і тысячы, сотні тысяч гадоў, всю тую спрадвечнасць часу, калі млела тут навокал дрыгва і гнілі мокрыя лясы. Для іх жа гэта было першае лета, лета-песня, лета-свята. З гэтага лета застаўся ў іх на ўсё жыццё ўспамін неабсяжнай, безмежнай, бясконцай радасці. Шчасце гэтага лета было самае вялікае, шчасце іх жыцця. Але ўспамінаючы гэтыя сонечныя дні, бязмежнасць і яснасць іх радасці, Ганна потым нязменна згадвала адно прыкрае выпадковае здарэнне. Вылезлі з вады з кломлямі, сядзелі каля лазовага куста, няблізка адзін ад аднаго, бо недалёка былі бацькі. Гаварылі тым спосабам, калі пра ўсё кажуць адны закаханыя вочы. Шчасце поўніла грудзі, шчасцем поўніўся бераг азярца, трава, асака, ўвесь свет. І раптам Ганна з жахам крыкнула, ўскочыла. Між іх паўзла гадзюка. Пакуль Васіль схапіў, выламаў дручок, гадзюка ўцякла. Здарэнне гэта праз некалькі дзён Ганне забылася. Але потым, калі мінуў ужо не адзін месяц, выплыла зноў памяць. Выплыла, ажыло, як бы вырасла, поўнае злавеснага сэнсу. Але гэта было потым. Пакуль жа цвіло іх лета. Лета-песня, лета-свята. За летам была свята-восень. Кончыўшы у поцемку малаціць, Васіль павесіў на шула цэп і выйшаў з гумна. Не зачыняючы варот, ён некалькі хвілін стаяў нерухома. Жыта было нікчэмнае, малаціць яго адна пакута, і Васіль быў хіба здаволены тым, што адпрацаваў, што сёння больш рабіць не трэба, і можна вось так ціха стаяць, не згінаючыся, не махаючы цэпам, выпрастаўшы спіну. Стаяць і чуць на твары халаднаваты пад вечар асенні вецер, ад якога пачынаюць браць дрыжыкі пад лапаткамі, слухаць мірныя гукі вячэрняга сяла. Цапы па гумнах ужо не цупалі, ляскаталі недзе ў полі калёсы, поблізу, мусіць, на суседнім двары, бэлькалі авечкі. Васіль прыслухаўся, што чуваць з чарнушкавага двара. Пачакаў, ці не пачуе Ганнінага голасу, але там было ціха. Здалося, што рыкнула іх карова, і Васіль падумаў, што Ганна мусіць доіць. У яго грудях, як заўсёды, калі ён думаў цяпер пра Ганну, пацяплела, стала хораша. І разам з тым узяла нецярплівасць, каб хутчэй зноў пабачыцца. Ён замкнуў гумно і ўжо сабраўся ісці ў хату, калі яго гукнулі. Васіль спыніўся. На прыгуменні ішоў дробны,
кульгавы грыбок Ахрэм. Жыто малаціў, сказаў ён. Жыто. Добрае? Да каляд на хлеб і аладкі будзе? Ат, паморшчыўся Васіль. Няма нічога. Зямля туды яе маць, вылаяўся грыбок. Зямля, пясок адзін. У карча, братко, урадзіло. Каля цагельні. Аге, зерня, братко, як боб. Што сноп, то мех. Дзіва. Васіль ведаў, што ўся гэта гаворка і грыбкова цікаўнасць толькі так, для прыліку, і чакаў далейшага, гадаў, што ж прывяло да яго Ахрэма, і не сябры. Грыбок бадай ці не ў 3 разы старэй, і не суседзі, жыве грыбок наводдаль, і не мог збочыць так сабе. З нейкім клопатам прыйшоў. Грыбок не спяшаўся. Як дзед Дзяніс? Як здароў? Здароў. Узяў, што звулляў? Ат, пустое. Не кажы, братко, мёду таго возьмеш у рот лыжку. А, чуеш? Толку з яго, без хлеба. Мудры стары, завяршыў з пашанай, круцячы галавой грыбок. Пчалу тую лепш як чалавека, якога разумее, і рыбу. Мудры. Мёду, мабуть, хоча папрасіць. Чаю закрасіць скажаць, яшчэ што выдумае, насцярожана сачыў за Ахрэмавай гаворкай Васіль, але той звярнуў на іншае, галоўнае, мяркуючы па тым, як сур'ёзна загаварыў. Землю перадзельваць хочам. Мо чуў? Чуў. Чтоб па-людску было, а не так, як дасюль. Даўно б пара. А калі тое было сабрацца? Дак от на нядзелю надумалі. Я так думаю, што трэба табе прыйсці. Матка ўсё ж сказаць, жанчына? Ці, мо, Дзяніс няхай прыйдзе? Я прыйду, цвёрда сказаў Васіль. Ну, от і добра. Грыбок ужо сабраўся ісці, але спыніўся. Я то пачаў апавяшчаць яшчэ пазаўчора, а цябе так не бачыў. То ты не крыўдуй, я то так, без хітрасці. Дак кажаш, няма мёду. Няма. Дзед нядаўна глядзеў. А мо є трохі? Хварэе малое ў мяне. Паласавацца б яму, мо паправілася б хутчэй. Няма. Ну, калі няма, то няма. Вінавата прамовіў грыбок і падаўся на дарогу за гумнамі. Ласы на чужыя каўбасы, мёду захацеў. Падумаў непрыхільна Васіль. Аге ж, чакай, надаешся вам усім. Васіль тут жа разважыў, што, можа, трохі і трэба было б занесці, бо што, як грыбок пакрыўдзіцца за адмову, і каб на яго немач абдзеліць, наразаючы зямлю, як-ніяк у камітэце ж гэтым. З кім там гаманіў? Сустрэў дзед Дзяніс, калі Васіль увайшоў на двор. Ат, грыбок, чаго ён? Сход, кажа, будзе пра землю. І мёду прасіў. Для дзіцяці, маўляў, хворае. Хворае? То трэба б даць лыжку. Даць, надаешся кожнаму. А што на кірмаш павязём? Хлеба купіць? Дзед не стаў пярэчыць. Васіль у доме станавіўся як бы старэйшым па чыну, гаспадаром, забіраў уладу. Калі Васіль, павячэраўшы, устаў з-за стала, маці клапатліва параіла: світу вазьмі, на дождж збіраецца. На холад бярэ, зваўся Дзяніс, дажджу не павінно, але світу на дзень. Васіль накінуў світу на плечы і выйшаў з хаты. На дварэ было цямней, хмурна і холадна, з блізкага балота несла гнілой вільгаццю. Ганна прыйшла на запаветную іх мясцінку каля плота в акуратным з дамашняга сукна жакеціку. Васіль ужо не раз сам сабе адзначаў, што яна прыбіраецца, ідучы на спатканне яго, гэта поўніла гонар. Стараецца, каб падабацца яму. Стараецца, як перад сапраўдным кавалерам. Васіль хацеў прытуліць яе, прыкрыць світаю, але яна ўперлася рукамі, адхінулася і доўга стаяла асобна. Вільготны вецер з балота рушыў яе валасы, яна час ад часу іх папраўляла. Жакетка, відаць, грэла кепска, Ганна мерзла, але не прызнавалася. Яна моцна застыгла, і калі Васіль зноў прытуліў яе пад світу,
перастала дрыжаць не адразу. Разам было цёпла і хораша. Васілю было чутно, як трапеча. Б'ецца каля яго рукі Ганніна сэрца. Горнучы яе Васіль марыў, кеп з таго кавалка, што каля цагельні дасталося. То б надзел быў, мёду прадаў бы, насенне б купіў адборнага, пабачылі б. Ой, любіш ты хваліцца? А чаго ж? Мо не верыш? Да не, можа, і веру, калі не хлусіш, то, мабыць, праўда. Праўда. За мной не прападзеш. Уга! Ты ж не казаў, што хочаш узяць мяне. А чого казаць? І так відно. А я думала, ці не на просю гарбатую памяняць сабраўся? Ні слова не кажа пра это. Васіль заклапочана, па-гаспадарску стала прызнаецца, дзеліцца з Ганнаю. У хаце холадно, цесна. Сцены пагнілі нашчэнт. Не хата, а проста дамавіна. Што дамавіна, то дамавіна. Хачу зімой трохі лесу купіць, думаў, куплю болей. За мёд, думаў, а тут жыто пустое. Мёд трэба мяняць на хлеб, ну, алюв'еты год трохі ў другі. Недзе сумна, доўга, па-воўчы завыў сабака. Ганна трывожна стаілася. Як скуголіць, аж страшно. Бы на хаўтуры, сказала. Ганна доўга не магла супакоіцца. Васіль туліў яе да сябе, нязграбна важкай рукою гладзіў пругкае плячо, спіну. Раптам слых яго ўлавіў непадалёку шарганне крокаў, і ён, не выпускаючы Ганны, азірнуўся. Да іх ад могілак, трымаючыся плота, набліжалася панурая ў змроку постаць. За ёй Васіль разгледзеў яшчэ дзве. Яны падышлі і сталі, прыглядаючыся. Бач, прыліплі, нядобра сказаў першы. Другі груба, нібы загадваючы, кінуў. Хто такі? А табе што? У тон яму таксама груба адказаў Васіль. Пагавары, балда. У гаворцы яго Васіль улавіў ясную пагрозу. Як зваць? Яна ўжо вызвалілася з-пад світы і быстрым позіркам аглядвала незнаёмых. Толькі тут Васіль разабраў, што рэч, якую чалавек трымае пад пахай, якой Васіль не даў раней увагі, вінтовачны абрэз. Гэты абрэз пагрозна варухнуўся, адчуваючы, як між лапатак адразу пахаладзела, Васіль перавёў позірк на двух другіх, яны таксама былі з абрэзамі. Далей цямнелі яшчэ дзве ці тры постаці. Васіль зваць. Да яе слыху дзіўна дайшло, як густа, цягуча шумяць грушы. Ён з трывогай зірнуў на Ганну. Яна, здаецца, спакойна чакала, што будзе далей. Незнаёмы, відаць, заўважыў Васілёў позірк. Твая дзеўка? Мая. Другі раптам абхапіў Ганну за стан, прыліп, брыдка, здзекліва захіхікаў. Цёплая ядрыя! Ганна гневна рванулася, з усяе сілы кулаком толханула яго ў грудзі. От ідзі, чорт слінявы! Я? Той ступіў крок, разлавана хапіў Ганну за руку, крутнуў, вас зацягну зараз у поле. Але тут, не помнячы нічога, як бясстрашны коршак, грозна рынуўся на яго Васіль. Не лезь! Ён штурхнуў чорта, тузануў за каўнер. Той адразу адпусціў Ганну, ствалом абрэза сунуў Васілю ў жывот. Невядома, чым бы ўсё гэта скончылася, калі б адзін з іх не крыкнуў пагрозна. Кінь! Чорт абвяў, апусціў абрэз, неахвотна адступіўся. Злосна праз зубы працадзіў. Шчасце тваё! Памаліся Богу, авечка! Той, хто выручыў Васіля, хрыпата запытаўся. Грыбка хрэма ведаеш? Ну, ведаю. Васіль гарэў перажытым палам бойкі, словы выходзілі важка. Хадзем, пакажы. У Ганны вырвалася трывожнае патрабавальна. На што? У госці. Грозны незнаёмы раптам загадаў. Лезь да хаты. Ды глядзі, дзяржы язык за губою. Твая нара? Кіўнуў ён галавой у бок Ганнінай хаты. Мая. Так от сядзі, не дыш, калі хочаш быць цэлаю, ясно? І калі яму добра хочаш. Яна адказала спакойна, дзёрзка. Чаго ж, зразумела.
Ну так зматвайся. А з ім што? Не пайшла, кіўнула на Васіля Ганна. Жыў будзе, не з'ядзім. Ну, давай адсюль. Ужо злуючы, загадаў ён Ганне. Яна пайшла ціха, не хапаючыся, звычайнай сваёй сталай хадою. Калі бразнула клямка за ёю, хрыпаты скамандаваў аднаму: глядзі ва ўсе бакі. Калі што якое, страляй. І з хаты вачэй не спускай, каб не выходзіў ніхто. Чыста будзе. Хрыпаты варухнуў абрэзам. Давай, па загуменню. Васіль зразумеў, што гэта яму загад, і сумна зашаргаў лапцямі па сцежцы. Не азіраючыся, ён чуў, што Хэўра пацягнулася ўслед, чуў шум іх крокаў, смарканне, важкае дыханне хрыпатага, які сунуўся адразу за ім. Паўз агарод выбраліся на загуменную дарогу, гумны стаялі ў цемры панурыя, непрыветлівыя, нізка насунуўшы на сябе важкія, мокрыя кучомкі стрэх. У Васілёвых грудях нешта сумна, тужліва сціснулася. Нагам стала млосна, і ён мімаволі стаў. Ну ты, варушыся! Паддаў ззаду ствалом абрэза хрыпаты. Васіль неахвотна паплёўся далей. Адчуваючы халадок на патыліцы, ён мімаволі трывожна, пільна лавіў усё, што было там за ім, дзе ішла Хэўра. Ён ужо не здагадваўся, а можна сказаць, ведаў, што ішлі ззаду бандыты з атрада маслака, чуткі пра якіх ужо не адзін месяц страшылі людзей па ўсёй воласці. Яго паўніла разуменне вялікай неспадзяванай бяды. Нядаўняя смеласць, з якой ён абараняў Ганну, ужо выветрылася. У пацверазелай яго галаве прайшла ясная думка, што не на дабро дапытваюцца яны Ахрэма, што за нешта палічыцца хочуць. Можа, нават і заб'юць. І вось яму, Васілю, выдалася няшчасце весці з сабой згубу. І ён вядзе. Бо што ж рабіць? Няўжо ж самому на згубу аддацца? Хіба ж няпраўда, што свая сарочка бліжэй да цела? Хіба ж Грыбок, каб яму давялося, не зрабіў бы таго, што Васіль, хіба ж палез бы на ражон на смерць? Але думкі гэтыя не давалі спакою, і больш за ўсё таму, што трывожыла Васіля далейшае. Як там не ёсць, а заўтра, калі прыедзе з воласці міліцыя, Васіль будзе ўсё ж вінаваты. Прыцягнуць на допыт, паспрабуй тады апраўдайся перад імі. Памагаў гэтым, праводзіў. Зноў цягуча па-воўчы завыў сабака. Праўду Ганна казала, вы на хаўтуры, як чула ўсё роўна. Хоць бы душа на прыгуменнях, хоць бы цэп дзе-небудзь азваўся. Всё ж было б не так самотна, не так безнадзейна. Стукнуць бандюкі, і людскае вока не ўбачыць. Маўклівыя, абыякавыя, чарнеюць пустыя гумны пад панурымі кучомкамі стрэх. А можа, і лепш, што яны пустыя, не бачаць нічога. Ведаць, ніхто не будзе пра Васілёву сцежку. Раптам поблізу заліўся брэхам нечы сабака, злы, няўціхлы, вылузнуўся з-пад варот, чорным камяком кінуўся пад ногі. Хрыпаты мімаволі стаў, адмахваючыся, крутнуў абрэзам. Васіль адступіў крок, насцярожана азірнуўся, і ў той жа момант пачуў моцны ўдар па галаве нечым цвёрдым. Улізнуць хочаш, сволач! Сабака ўпарта не адставаў, заліваўся брэхам, абудзіў многіх іншых сабак, што падмаглі яму па дварах. Ён, відаць, не ў меру асмялеў, бо раптам енкнуў ад удару і захліпнуўся. Дзе? Нецярпліва запытаў хрыпаты Васіля. Далёка? Зараз. Не даходзячы да грыбковага гумна, спыніўся. Там селішча яго. Не брэшаш? Глядзі, калі збрахаў яго, Васіль папрасіўся, а цяпер пусціце, управіся, пачакаюць дома. Пакінуўшы аднаго на варце і Васіля пры ім, хрыпаты, ляснуўшы затворам, рушыў з іншымі на Грыбкова прыгуменне. Першая на стук у акно у Грыбковай хаце прачнулася жонка. Яна хвіліну слухала, не разумела добра, што стукаюць ім, слухала і спала. Ахрэм, устань! Нарэшце паварушыла яна мужа за плячо.
Грыбок сапучы неахвотна падняўся, са смакам у голас пазяхнуў, пачухаўся. У хаце было душна і цёмна. Шоргаючы непаслухмянымі босымі нагамі па халаднаватай глінянай падлозе, ён паплёўся да нізкага акенца, спрасонку выцеўся аб рог вушака, вылаяўся, прыціснуўшыся тварам да шыбы, пільна ўглядваўся ў постаць за акном, але яна цьмяна расплывалася змроку. «Кто там?» «Свой, з воласці». «Кто такі?» «По зямельнай справе я». «По зямельнай». «Мало вам дня». Рыбок сапеў, думкі варушыліся неахвотна, а голас за шыбай тлумачыў: «Бяда выйшла. Запазніцца давялося, конь нагу вывіхнуў, па доктара ездзілі. Неспакойна ў нас. Так я ж свой. З воласці?» «З воласці, упаўнаважаны». Жонка няласкава папракнула: «У лесу ету бяду, ноччу сну няма». Конь, кажуць, нагу папсаваў. Грыбок у поцемку намацаў конаўку, зачэрпнуў вады. Нешта вельмі сушыла смага. Ён выпіў аж 2 конаўкі. У цішыні было добра чуваць, як булькала ў яго горле вада. Коўць, коўць. Адно з дзяцей з прасонку штосьці часта замармытала. Ён паслухаў, але не разабраў і, бразнуўшы клямкаю, выйшаў у сенцы. Ледь толькі Грыбок звыкла адсунуў засаўку і шэрыў зрэбным споднім паявіўся ў расчыненых дзвярах, постаць, якая чакала на ганку, тузанула за каўнер: «Пікні толькі, сволач!» Ён пачуў, як у грудзі ўперлася нешта цвёрдае, халоднае, нічога не цямячы, разгублены ад неспадзяванасці, выціснуў: «Братко, што ты?» «Мы табе не браты, Юда!» Таксама ціха, злавесна хрыпаты прашыпеў: «Пайшлі!» Грыбок, скамянелы ад страху, пакорліва пацягнуўся ў бок хлява. «Пастой тут, пасцеражы, каб з хаты!» Дайшлі да яго словы кагосьці з бандытаў. «Маслакі!» Як маланка ўспыхнула ў важкай, быццам налітай вадой галаве, думка гэтая адазвалася ў сэрцы смяротным сумам. Канец. Давядуць да хлява, паставяць і... канец. Як і не было яго, Ахрэма, ім звесці чалавечае жыццё, што плюнуць. Ні аднаго ўжо камітэтчыка паклалі. Чуў жа Ахрэм пра гэта, ведаў, што не прывядзе да дабра камітэт, а не утрымаўся. Чорт яго панёс. Дык ці ж ён сам набіваўся? Выбралі на яго галаву. «Стой!» — загадаў хрыпаты. Ён стаў. «Кайся!» Словы заселі ў горле. «Не хочаш?» «Браткі!» — выціснуў Грыбок. «Пашкадуйце, невінны я. Я не сам у камітэт, не ахвотаю. Чо з ім важдацца?» Нецярпліва адгукнуўся адзін, які стаяў далей. «Развідняе скора, кокнуць і ўсё. Невінны я, браткі!» Бандыт падняў абрэз, ляснуў затворам, памацаў пальцам, ці ёсць патрон. «Дзетак, калі не мяне, пашкадуйце!» Бандыты былі няўмольныя. «Самому трэба было шкадаваць». «За што ж мяне? Нагаварылі, мабуць. Не верце. Невінны, кажаш? А перадзел зямлі. Хто захацеў? Не я. Сход рашыў». «Сход? Апраўдваешся, сволач?» «Сход. Вобчаство. Вот як дам па мазгаўні, будзе вобчаства. Слухай, перадзел атаман Маслак адмяняе. Запомні, калі хочаш дзетак бачыць. Ясна?» «Ясно, але ж сход, калі будзе перамер, заказвай труну», — павысіў голас бандыт. «Загадзя лажыся». «Браткі, так хіба ж я адзін, браткі?» «І другім перадай, хай таксама, калі жыць неахвота, закажуць. Перадасі?» «Скажу». «На еты раз. Усё, ідзі». Грыбок нясмела, яшчэ як бы не верачы, што ўсё гэта скончылася, бачком, азіраючыся на хрыпатага, ступіў некалькі крокаў. Зараз крыкне, верне зноў. Чакам са страхам Ахрэм. Але хрыпаты крыкнуў іншае: «Да раніцы! Чтоб не рыпаўся!»
Грыбок узрадавана кіўнуўшы пайшоў хутчэй. Ён яшчэ раз трывожна азірнуўся, калі бандыт свіснуў, але свіст гэта быў не да Ахрэма. Хрыпаты, напэўна, клікаў другога, які сцярог хату, той адразу рушыў на яго свіст. Грыбок асцярожна прытуліўся да плота, даў дарогу. Толькі схаваўшыся за дзвярамі ў сенцах, шаргануўшы засаўкаю, ён адчуў сябе вальней. Але спакою не было і тут. Жонка драмала, як бы нічога і не здарылася. Кладучыся побач, ледзь стрымліваючы дрыготку, ён штурхануў з папрокам: «Спіш? А што табе?» Грыбок, увесь напоўнены нядаўна перажытым, не адказаў. «Накіраваў куды іх?» — пазяхнула жонка. «Накіраваў. Тут ледзь самога не накіравалі на той свет. Што ты пляцеш? Тое, што чуеш. Прападзі ты пропадам, такая жытка. Чого ж ён? Упаўнаважаны є, ты упаўнаважаны. Такія ж яны упаўнаважаны, як я, каб іх зямля не насіла. Хто што? Маслакі. Со страхом ускрыкнула жонка. Зачыніўшы дзверы, Ганна момант пастаяла ў сенцах, прыслухоўваючыся да таго, што адбываецца між бандытамі і Васілём. Але гаворкі іх яна не магла разабраць. Паспрабавала ўгледзець іх у шчылінку каля дзвярэй. Не было відаць. Яна ўбегла ў хату, зірнула в акно. У змроку ледзь разабрала. Васіля павялі наперадзе, а самі драпежнымі ценямі панура пацягнуліся ўслед. Пайшлі не на вуліцу, а кудысьці на прыгуменні. Божа мой, што яны хочуць з ім зрабіць? Яна тут жа апаліла сябе папрокам. Як яна магла паслухацца гэтай хэўры, адысці, пакінуць яго аднаго? Ганна кінулася ўжо да парога, але спынілася. В цёплай цішыні чулася роўнае, лёгкае дыханне Хведзькі ды стомлены бацькаў сон. Ганна нахілілася над ложкам. «Тато! Тато!» Мачыха нездаволена павярнуць. «Чого табе? Бандиты! Маслак!» Сон ад бацькі ўраз зляцеў. Васіля на прыгуменне павялі. «А Божа!» Спалохана перахрысцілася мачыха. Хацела сказаць пра дзядзьку Ахрэма, але стрымалася. Ён быў братам нябожчыцы маці. Мачыха вельмі не любіла яго. Калі бацька стаяў каля акна, прыглядаючыся да постаці, што тырчала зусім блізка за плотам, Ганна амаль з адчаем хапаючыся думала, што рабіць, чым памагчы яму любаму Васільку. За трывогай пра Васіля яна неяк мала думала пра дзядзьку. Іх тут мала, усяго чалавек 5. З вінтоўкамі? Запытаў бацька. З абрэзамі? Ганну таміла яго павольнасць, яго марудлівы, маўклівы роздум. Людзей трэба павясціць, нецярпліва прамовіла яна. Бацька зноў азірнуўся на акно, за якім цямнела поле. Як? Я сюды, гэтым акном, на агарод, на вуліцу. Стурнела, жахнулася мачыха. Да ён жа цябе з вінтоўкі ў мэнт. Не прыкмеціць ён. Загубіць захацела ўсіх. Калі сваёй галавы не шкода, то падумала б хоць пра бацькаву, пра Хведзьку, падумала б. А вы пра Васіля падумалі? У голасе Ганны захліпаў плач. Нічога з ім не станецца, з Васілём тваім. А наступіла крок да акна, але мачыха кінулася наўперад яе, раскінула рукі. Не пушчу, ці мог? Крыкнула яна бацьку на падмогу. Ты што ж стаіш, як ёлапень, не бачыш? Не трэба, мякка сказаў Ганне бацька. Не зробяць яму нічога. Не зробяць. Ганна, душачыся слязьмі крыўды і роспачы, адышла ад мачыхі, апусцілася на лаўку. Трывога за Васіля, за дзядзьку Ахрэма, аднак хутка высушыла яе слёзы. Яна востра ўслухоўвалася ў цішыню сяла, чула зацяты сабачы брэх у баку прыгуменняў, з даўкім неспакоем, са страхам чакала, што вось-вось грукне стрэл.
Але і на прыгуменнях, і ў сяле было ціха. Ні аднаго падазронага гуку не ўлавіла Ганна. Спяць, скажы ты, ўсе, як проса прадаўшы, здзівіўся ў голас бацька. Хто спіць, а хто сядзіць, ды не дыша, адгукнулася мачыха. Яна з асцярогай ступіла да акна ў поле. Стаіць, як тое пудзіло. Потым Ганна пачула непадалёк сціхі свіст. Яна насцярожылася і ўзрадавалася. Цень пудзіла, што тычаў за плотам, пацягнуўся ад хаты. Пайшоў. З палёгкай адзначыў бацька. Постаць хутка знікла ў змроку поля. Ганна ўстала, моўчкі падалася ў сенцы. Ты куды? Пачула яна за сабой голас мачыхі. Туды ж, пагляджу, пайду. Зноў, сама на ражон лезе. Не чапай. Уступіўся бацька. У сенцах Ганна асцярожна адчыніла дзверы, выглянула. Навокал было ціха, але цішыня гэта не толькі не супакойвала, а нават як бы насцярожвала. Сыходзячы з ганка, Ганна мімаволі ўслухоўвалася, баялася вокрыку. Тулячыся да сцяны, хутка перабегла за рог хаты і толькі тут на міг агледзелася. Ці не цямнее дзе-небудзь постаць. Было па-ранейшаму ціха, ніхто не стаяў на дарозе, і яна, ўжо не азіраючыся, не слухаючы нічога, пералазячы платы на прасткі цераз мокрыя па-асенняму голыя агароды, паляцела да Васілёвага селішча. На яго двары ад павеці, што страшна чарнела пустатой, Ганна пайшла цішэй. У грудях зашчымела ад нядобрага прадчування. З Васілём нешта здарылася. Яна баялася ўявіць сабе, што з ім. Адганяла прыкрыя думкі, няясныя, няпэўныя, нешта нядобрае. Сама спрачалася з сабою, супакойвала, але страх за Васіля браў яе ўсё мацней. З гэтым страхам яна зноў папракала сябе, што адышла, пакінула аднаго ў такі час. Дробна, нецярпліва зазвінела шыбка пад яе пальцамі. Цётко Алена. Чакаць, здавалася, прыйшлося цэлы век. Яна прытулілася лбом да халоднага шкла, старалася ўгледзець, што там у хаце. Было цёмна, не разабраць нічога. Нарэшце хтосьці падышоў да акна, пачуўся голас старога Дзяніса. Хто там? Ні свет, ні зара. Это я, Ганна Тимохова. Ведала ўжо, што Васіля дома няма. Пахаладзела, але выціснула. Васіля няма. За шыбай мільгануў стрывожаны твар яго маці. Васіля? Праз момант адчыніліся дзверы. Я ж думала, ён жа да цябе. Мы стаялі каля нашай хаты, толькі вы не бойцеся. Шчэ нічога не вядома. Ой, што ты кажаш, Гануля? На ганак выйшаў стары Дзяніс, закашляў. Мы стаялі, як раптам падышлі два чалавекі. З маслакоў аказалось. Бандіты? Павялі яго з сабою. Мяне прагналі, а яго павялі. Божачко ж мой, жахнулася маці. Яны нешта пра дзядзьку Ахрэма пыталіся. Дык Васіля, мабуць, і пагналі, каб паказаў. Ахрэма, кажаш? Адгукнуўся дзед. На што ім Ахрэм спатрэбіўся? Не сказалі. Не на добрае ведамо, з роздумаў правовіў дзед. Божачко ж, паківала галавой цётка Алена, і невядома было, аб кім цяпер гэты неспакой, аб адным сыне ці і аб Ахрэме. Толькі тут раптам уразумела Ганна всю прычыну такой трывогі. Не аб адным жыцці яго яна непакоілася. Калі ён паслухаецца, іх пакажа, яго адпусцяць мусіць. Але няўжо ён пакажа? Прывядзе бяду к дзядзьку Ахрэму. Калі ён пакажа, ён усё роўна як стане заадно з імі, памагаты іх. Ці засудзяць яго, ці не засудзяць, яна пра гэта не думала. Ён пасобіць. Можа загубіць чалавека, злачынец будзе. Не, ён не зробіць гэтага, не павінен зрабіць, не стане іх хаўруснікам, няхай і не за ахвоты. Ён смелы, унік заступаўся за яе. Але ж тады яны могуць учыніць над ім Бог ведае што.
не ўчыняць. Хутчэй за ўсё, ён ці ўцячэ, ці шукае іх. Пакажа каго-небудзь другога. Васілёва маці збегала ў хату, вярнулася, завязваючы хустку. Ганна зразумела, што яна хоча рабіць, папрасіла: «Не хадзіце вы, я пайду пашукаю. Шчэ чаго добрага, яны тырчаць дзе-небудзь, хэўрае тая. Не, я пайду, не магу я». Боязно нешта за яго. Дзед Дзяніс патупаў на вуліцу, яны падаліся пад прыгуменне. Ледзь толькі выйшлі за хлявы, убачылі постаць, што ціха сунулася па разоры насустрач. «Васіль!» — узрадавана заспяшалася маці. «Жывы!» Ён адказаў не адразу, неахвотна: «Цэлы». Ганна па яго насцярожанасці, па голасу яго здагадалася, што было з ім. Але яшчэ не хацелася верыць, калі запыталася: «Што там за хрэмам?» Не быў там. Жывы, мабуць. Цяпер яна ўжо не сумнявалася. Завёў, паказаў. Памог ім, бандытам. І Ганна пачула, як спагада і пяшчота да Васіля быццам выветрыліся з яе. Здалося раптам, нібы не Васіль, а нехта іншы, незнаёмы, чужы стаіць. З крыўдай, як няшчасная, не развітваючыся, падалася цераз агароды ў свой бок. Ён неўзабаве кінуўся за ёй, здагнаў, ухапіў за руку, хацеў штосьці сказаць: «Ганна!» Яна спакойна, але рашуча вырвала руку, прамовіла непрыхільна: «Адыдзі».